Самыя знакамітыя карціны ў гісторыі мастацтваў уяўляюць сабой партрэты. Мона Ліза да Вінчы, жанчына з завушніцы Яна Вермеера, нават знакаміты чалавек з Гародніны, праца Арчымбольда. Гэта таксама партрэт імператара Рудольфа II. Калі ж гэта і не выявы асобных людзей, то выявы груп людзей, пацалунак Клімта, Мадонны Рафаэля, мініны Веласкеса, начны дазор Рэмбранта. Спіс можна працягваць, бадай бясконца. Мы людзі, і лагічным чынам нас найбольш за ўсё цікавяць іншыя людзі. Менавіта ў іх выявы мы можам углядацца як у люстэрка, менавіта іх таямніцы нас найбольш цікавяць. Але адкуль пайшла ідэя выяўляць асобных канкрэтных людзей? Давайте разбірацца. І пачынаць, як гэта часцяком бывае, трэба са старажытнага Егіпту і ягоных рэлігійных уяўленняў. Егіпцяне верылі, што чалавек складаецца з некалькіх духоўных частак, і пасля смерці чалавека адна з гэтых самых частак магла вяртацца ў сваё цела. Але ведаеце, цела ж псуецца ад смерці. Мы ўсе гэта бачылі ў кінастужках пра зомбі. Як зрабіць так, каб душа не памылілася і знайшла сваё цела? Па-першае, зрабіць мумію, бальзаміраваць цела. Абавязкова падпісаць магілу. А каб душа 100% трапіла куды трэба, дадаць у пахаванне скульптуру з выявай твару насельніка гэтага пахавання. Такім чынам, у егіпецкай культуры з'явіўся запыт на рэалістычны партрэт. І паглядзіце, якую прыгажосць яны нарабілі. Вось знакаміты бюст Неферціці, скульптурная выява царыцы, жонкі фараона Эхнатона. Вось статуя пісара з фантастычна прыгожымі і дасканала зробленымі вачыма. А вось знакамітая, вядомая ўсім, маска Тутанхамона, якая уладкоўвалася на труне фараона, на саркафагу. То бок першапачаткова партрэт быў такім сабе дарожным указальнікам для душы, каб не схібіць у пошуках свайго цела. Спачатку права на такі партрэт ды ўвогуле пасмяротнае быццё мелі толькі фараоны. Пасля іх набліжаныя чальцы элітаў. А далей партрэт станавіўся ўсё больш дэмакратычнай штукай. Бліжэй да нашай эры ўзышла палітычная зорка іншай краіны, іншай культуры, старажытнага Рыму. Старажытныя грэкі па большай частцы рабілі выявы багоў і герояў. І гэта былі ідэальныя вобразы, вельмі далёкія ад сапраўдных твараў людзей. Па большай частцы да нас дайшлі скульптуры, але мы ведаем, што існавалі таксама і жывапісныя творы. Але, на жаль, яны амаль не захаваліся. Гэта было ў папярэднікаў Рыму, а вось у Рыме актыўна пачалі рабіць партрэты. Прытым не толькі памёрлых, але і жывых людзей. І гэта былі скульптурныя партрэты, якія перадавалі канкрэтныя рысы чалавека, няхай і трошкі, мабыць, ідэалізаваны. Калі пісаў сцэнар, то аўтазамена прапанавала замест канкрэтныя рысы канкрэтныя пысы, у сэнсе морды. Некаторыя з гэтых скульптурных выяў і сапраўды былі вельмі выразныя. І як ж здорава, што яны дажылі да нашых часоў. Рым не. Але перад тым, як сканаць, захапіў амаль усё міжземнамор'е і значны кавалак заходняй Еўропы. Напрыклад, яму належаў і Егіпет, што ў той час зрабіў важны крок. Выявы на муміі пачалі рабіць усім больш-менш заможным людзям. Дэмакратыя, класная штука. Такія выявы былі ўжо не маскамі, а жывапісам, гарачым каляровым воскам па дошцы. Называюцца яны фаюмскія партрэты, і іх знойдзена сотні і сотні, і яны ўраджваюць сваім рэалізмам ды прапрацаванасцю. Партрэты гэтыя чапляліся на муміі. Замест маскі Тутанхамона выяўлялі памёрлых людзей, але часам можна знайсці і выявы егіпецкіх багоў. Напрыклад, вось такая багіня Ізіда са сваім сынам Горам на руках. І вы, напэўна, ўжо разумееце, ва што гэта пасля ператворыцца. Рэлігійная выява памёрлага чалавека на дошцы ці выява маці з сынам Богам на каленях.
Так, менавіта адтуль і сыходзяць будучыя традыцыя абразоў. Але тут цікавы момант. Са сканчэннем эпохі антычнасці адбыўся заняпад у партрэце. Хрысціянства з насцярогай ставілася да выяваў чалавеку. Але ў адрозненні ад іудаізму і трошкі пазней ад ісламу, у хрысціянстве выявы людзей захаваліся. Асабліва выразным быў ранні візантыйскі іканапіс. Просто там больш доўга захоўвалася антычная традыцыя. Паглядзіце, якая вось прыгожая і моцная візантыйская выява Хрыста VI стагоддзя. Бо ў астатнім хрысціянскім рэгіёне людзей выяўлялі вельмі схематычна. Вось, напрыклад, выява Ісідора Сівільскага каля пачатку 9 стагоддзя. А вось выява Альфонса Мудрага ажно канца 13 стагоддзя. Усё яшчэ значна далёка ад рымскіх узораў. У той жа самы час сярэднявечча свае традыцыі партрэта існавалі і ў іншых культурах. Мне, напрыклад, заўсёды падабаліся вось гэтыя выявы імператараў мангольскай дынастыі Юань, што захапіла Кітай у 13 стагоддзі. Ой, такі ўжо пупсікі. На беларускіх землях самыя старажытныя жывапісныя выявы – гэта роспісы ў Полацку. Святыя там выяўлены па каноне, падобна да грэцкіх узораў. Роспісы замовіла Ефрасіння Полацкая. І ў царкве нават захаваўся яе партрэт, але, на жаль, не цалкам. Маем толькі фігуру, што ўтрымлівае мадэль царквы ў руках, а твар страчаны. Такі тып партрэту называецца данатарскі партрэт. То бок на сакральнай выяве часцяком побач з персанажамі біблейскага сюжэту, то бок са святымі, змяшчалі замоўшчыкаў. Тых, хто даў грошы на стварэнне гэтага вобразу ці гэтай царквы. Гэтыя замоўшчыкі звычайна маленькія, меншага памеру, чым святыя, і гэта называецца іерархічная перспектыва. Хто важнейшы, той больш вялікі. Паступова данатары раслі, как чужыя дзеці, хутка даволі. Яны сталі аднолькага памеру са святымі, а пасля, ўжо бліжэй да канца 15 стагоддзя, іх твары мастакі пачалі маляваць наўпрост сярод персанажаў біблейскага сюжэту. Ну і зрэшты, пад уплывам новых ідэяў адраджэння зноў з'явіўся паўнавартасны свецкі партрэт. Феадалы, гаспадары, палітычныя лідары – усе яны хочуць, каб іх рысы былі зафіксаваны для вечнасці. Часам такія партрэты пасмяротныя. Яны становяцца формай памяці аб чалавеку, часткай гісторыі роду. Менавіта да такога тыпу адносяцца сармацкія партрэты. Ведаеце, тыя, што можна ўбачыць у Нясвіжы, у палацы Радзівілаў ці ў нацыянальных мастацкім і гістарычным музеях у Менску. Але, канешне, тое будзе пазней. Пакуль што мы у заходняй Еўропе, у Італіі, на сконе сярэднявечча і пачатку Рэнесанса, і партрэты арыстакратаў часцяком выглядаюць вось так. Твары выяўлены ў профіль, быццам бы на манеце ці мемарыяльным медалі. А вось як з гэтага вырас партрэт у сучасным нашым разуменні, я распавяду ўжо іншым разам. І так за адзін эпізод амаль 4000 год праляцелі. Так что подписывайтесь, каб не пропустить працяг. Ну а з вами был Микита Монич. Пока-пока.